Старажытная Літва – гістарычная вобласць Беларусі. Пытанне аб месцазнаходжанні летапіснай Літвы адно з найважнейшых у нашым даследаванні. Сапраўды, дзе была тая зямля, імя якой пасля дало назву адной з буйнейшых дзяржаў у Европе? Эта праблема патрабуе дэталёвага разгляду, бо з яе заблытвання найперш пачынаецца заблытванне гісторыі ўтварэння Вялікага княства Літоўскага. У розныя гістарычныя перыяды пад Літвой разумелі не адну і тую ж тэрыторыю, не адзін і той жа народ. Яшчэ ў канцы 19 стагоддзя Качубінскі аспрэчваў тых вучоных, якія сучаснае этнаграфічнае становішча Літвы ўзводзілі ў становішча дагістарычнае, ад веку непарушнае. На жаль, гэта слушная думка была пакінута ў навуцы па-за ўвагай, і па-ранейшаму ў даследаваннях і падручніках па гісторыі старажытная Літва атаясамліваецца з іншай гістарычнай вобласцю Аўкштайціяй, якая займала ўсходнюю частку сучаснай Літвы. Адной з прычын атаясамлівання летапіснай Літвы і Аўкштайціі з'яўляецца тое, што апошняя в старажытна-рускіх летапісах не згадваецца. Таму быў зроблены вывад, што яна выступае тут пад назвай Літвы. Гэта стала агульнапрынятым, што і стрымлівала далейшае высвятленне пытання, дзе была летапісная Літва 11-13 стагоддзяў. Даследчыкі замест таго, каб уважліва прачытаць і прааналізаваць адпаведныя месцы летапісаў з мэтай даць адказ на гэта пытанне, бездоказна паўтаралі: Літва – гэта Аўкштайція, аднак Літва 11-12 стагоддзяў – гэта зусім не Аўкштайція. І знаходзілася яна не там, дзе яе змяшчаюць даследчыкі. Адказ на пытанне, дзе была летапісная Літва, даюць галоўным чынам некаторыя запісы нашых летапісцаў. Паведамленні гэтыя, як убачым, пацвярджаюцца тапанімікай і іншымі матэрыяламі. Іпаціўскі летапіс пад 1159 годам паведамляе пра тое, што менскі князь Валадар Глебавіч ходзяше под Літвой в лесях, а пад 1162 годам, што ён жа выступіў на свайго праціўніка з Літвою. Адсюль бачна, што Літва знаходзілася па суседству з Менскім княствам. Да такой самай высновы, грунтуючыся на тых жа самых летапісных звестках, прыйшоў і Насонаў. І гэта добра пацвярджае тапаніміка. На правым беразе Усы, прыток верхняга Нёмана, па якой ішоў заходні рубеж Менскага княства, мы знаходзім у Стаўбцоўскім і Уздзенскім раёнах Менскай вобласці тапонімы Літва, якія, бясспрэчна, з'яўляюцца аўтографамі, што пакінула тут старажытная Літва. Тэрыторыя, якая ляжала на захад ад Менска, як Літву паказвае, але ўжо збоку Навагародка. І гэта асабліва каштоўна. Запіс іпаціўскага летапісу пад 1262 годам. Паведамляецца, што князь Войшак учині собе манастырь на рece на Немне межы Літвою і Новым Гародкам. Як вядома, Войшалк заснаваў манастыр пры ўпадзенні ракі Валаўкі ў Нёман, там, дзе цяпер знаходзіцца вёска Лаўрышава, на паўночны ўсход ад Навагрудка. Такім чынам, згодна з летапісам, на паўночны ўсход ад Лаўрышава за Нёманам у кірунку Менска знаходзілася Літва, што цалкам адпавядае летапісным звесткам 1159 і 1162 гадоў. Гэта ж пацвярджаюць і ўказаныя ўжо нам тапонімы Літва. Калі пад Літвой тут разумелася Аўкштайція,
то летапісец ніяк не сказаў бы, што заснаваны Войшалкам манастыр быў паміж Літвою і Новагародкам. Бо ў Гштайце знаходзілася ад Новагародка не ў паўночна-ўсходнім, а ў паўночна-заходнім кірунку. Летапісная Літва была не толькі на правым, але і на левым беразе Нёмана. У 1190 годзе князь Рурик Растиславіч вырашыў дапамагчы сваім родзічам, пінскім князям, у барацьбе з Літвой і сабраўся ў паход на яе. Але не здолеў дайсці туды, бо зрабілася цёпла і снег растаў, а ў гэтай балоцістай краіне толькі і можна ваяваць у моцныя халады. З гэтага можна зрабіць вывад, што Літва была недалёка ад пінскай зямлі, за яе балотамі. Тое, што нейкая частка Літвы знаходзілася недалёка ад Прыпяці, адзначыў Беляй у сваёй кнізе «Очерки історыі северо-западного края». Пра гэта таксама сведчыць іпаціўскі летапіс пад 1246 годам. Ён паведамляе пра Літву, якая, зрабіўшы набег на Перасопніцу на Валыні, вярталася праз пінскую зямлю назад, дзе і была разбіта галіцка-валынскімі князямі. У наступным годзе Літва напала на Мельніцу і Лякоўню, таксама на Валыні, і зноў вярталася праз пінскую зямлю, дзе таксама была разбіта. У 1262 годзе атрады Літвы, пасланыя Міндоўгам на валынскія гарады, адступалі. Адзін у кірунку Ясельды, а другі да Небля, это значыць у бок пінскай зямлі, як і ў папярэдніх выпадках. Паколькі кожны раз зваротны шлях Літвы праходзіў праз пінскую зямлю, то можна зрабіць вывад, што Літва знаходзілася дзесьці па суседству з ёй. Так яно і было. Што непасрэдна пацвердзіў іпаціўскі летапіс. Пад 1253 годзе ў ім гаворыцца, як галіцка-валынскія князі, ідучы праз Пінск на Новагародак, сустрэлі на сваім шляху Літву. І паслаша старожу Літва на озеро Зяце. У сярэдзіне 16 стагоддзя пры перапісе пінскіх пушчаў яно ўжо называлася балотам і гнаша через болото до рекі Щар'я. Старожа звычайна высылалася для аховы межаў краіны. З гэтага вынікае, што Літва знаходзілася дзесьці у вярхоўі левага прытока Нёмана Шчары. Дарэчы, назва гэта балцкага паходжання азначае «вузкая». Але Краўцэвіч аспрэчвае гэта, сцвярджаючы, што па рацэ Шчары ішла мяжа паміж Новагародскай і пінскай землямі. Аднак ён, гаворачы аб з'яўленні літвінскай старожы, не ставіць пытання, адкуль і з якога боку яна магла з'явіцца. Улічваючы тое, што галіцка-валынскія войскі ішлі з Пінска на Новагародак, это значыць з паўднёвага ўсходу на паўночны захад, то літвінская старожа магла перарэзаць ім шлях толькі з паўночнага ўсходу, это значыць з боку Шчары. Менавіта яна і гнала варожае войска да гэтай ракі, бо там была Літва са сваім галоўным войскам. Што па гэтай рацэ ішла мяжа старажытнай Літвы з пінскай зямлёй, зноў-такі пацвярджае тапонім Літва, на ёй Ляхавіцкі раён Брэсцкай вобласці. Гэта Літва прыкрывала сабою Новагародскую зямлю з паўднёвага ўсходу, бо галінска-валынскія войскі, перамогшы яе, наутрия же плениша всю землю Новагародскую. Пра такое ж месцазнаходжанне Літвы гаворыць і запіс іпаціўскага летапісу пад 1256 годам. Данілавіш, Даніла Галіцкі, пошедший на войну на Литву на Новогородок. Это значит, что галицкие войски шли на Новогородок той же дорогой, что и
у 1253 годзе, а менавіта праз Літву. Гэтыя факты, відаць, мела на ўвазе Гурэвіч, калі зазначыла, што ў летапісных звестках пра Навагрудак у 50-70-х годах 13 стагоддзя апавядаецца аб пранікненні галіцка-валынскіх князёў з Літвы ў гэты горад. У Нарбута мы чытаем аб тым, што ў 1405 годзе тураўскі біскуп Антоній са згоды Вітаўта хрысціў у Літве народ у праваслаўную веру. Было незразумела, чаму менавіта тураўскі біскуп хрысціў Літву, якая, калі яе атаясамліваць з Аўкштайціяй, знаходзілася далёка ад Турава. Але ў святле папярэдне сказанага все становіцца ясным. Літва была ў суседстве з Турава-пінскай зямлёй, і таму зусім натуральна, што яе хрысціў тураўскі біскуп. Незразумела, чаму прыведзеныя намі шматлікія яскравыя сведчанні аб сумежжы старажытнай Літвы з пінскай зямлёй некаторымі даследчыкамі лічацца ўскоснымі і таму непераканаўчымі. Свой час Качубінскі меркаваў, што назва Літва, звязваючыся з коранем «лі» у нашым «ліць», у літоўскім «ліетус» – «дождж», азначае жыхароў вільготнай мясцовасці. Ён сцвярджае таксама, што назва «дрыгавічы» таксама літоўскага паходжання, дрэгнас па-літоўску вільготны. Тое, што летапісная Літва ў старажытнасці знаходзілася па суседству з балоцістай турава-пінскай зямлёй, населенай дрыгавічамі, пацвярджае гэтыя меркаванні даследчыка. Пра такое суседства сведчаць і археалагічныя даследаванні. Сядоў на іх падставе лічыць, што дрыгавічы далей на поўнач ад выганаўскага балота не жылі нават у адносна позні час. Менавіта выганаўскае балота было прыроднай мяжой паміж пінскай зямлёй і летапіснай Літвой. Яно ж было прычынай і таго, што дрыгавіцкая каланізацыя летапіснай Літвы значна замарудзілася, і таму гэта апошняя магла так доўга праіснаваць. У згодзе з прыведзенымі фактамі знаходзіцца і паведамленне Стрыкоўскага пра Літву над Нёманам, якая жыла ў пушчах і здаўна прыслужвала Навагрудскаму княству. Характэрна, што на тэрыторыі, якая ў летапісах выступае пад назвай Літвы, да сённяшняга дня захаваўся тапонім Літва. Населеныя пункты з такой назвай мы сустракаем в Слонімскім, Гродзенская вобласць, Ляхавіцкім, Брэсцкая вобласць, Уздзенскім, Стаўбцоўскім, Маладзечанскім, Мінская вобласць раёнах. Это карэнныя назвы, якія супадаюць з летапіснай назвай Літва і якія маюцца толькі ва ўказаным рэгіёне. Іх трэба адрозніваць ад тапонімаў тыпу Літвінава, Літвінавічы, літвякі і ім падобных, якія маюцца ў іншых рэгіёнах Беларусі, Расіі, Украіны. З'яўленне іх там звязана з высяленцамі з Літвы у тыя мясцовасці. Адзін з такіх тапонімаў – Латвілішкі, выяўлены намі на тэрыторыі Аўкштайціі, былая Мукснікаўская вобласць Віленскага павета. І побач з ім тапонім Мінчукі. Зразумела, яны былі заснаваны выхадцамі з летапіснай Літвы і суседняй з ёй Міншчыны. Летапісныя даныя і тапаніміка даюць магчымасць арыенціровачна вызначыць тэрыторыю старажытнай Літвы. На поўначы яна межавала з полацкім княствам па Нёманскай бярэзіне. Пазней яна была зблытана з Дняпроўскай бярэзінай, якую лічылі мяжой Літвы з Руссю. Так, маскоўскія паслы, прад'яўляючы прэтэнзіі на беларускія гарады, гаварылі паслам Вялікага княства Літоўскага: «А рубежа был тем городам с литовской землею, по Березыню».
Пра літоўска-полацкае сумежжа тут сведчаць і размешчаныя побач тапонімы Літва і Палачаны, Маладзечанскі раён. Па гэтай жа бярэзіне ішла паўночна-заходняя мяжа Літвы з нальшчанамі. На ўсходзе Літва межавалася з Менскім княствам, заходні рубеж якога не ішоў далей ракі Усы, прыток Нёмана. На ўсходзе левабярэжжа верхняга Нёмана Літва ў глыбокай старажытнасці суседнічала з другім балцкім племем Лотвай, пра што сведчаць аднайменны гідронім Капыльскі раён і тапонімы Вялікая Лотва і Малая Лотва, Капыльскі раён. Не выключана, што менавіта адсюль і пачалося рассяленне Літвы і Лотвы. Першай на паўночны захад, другой на поўнач і паўночны ўсход. Далей мяжа Літвы пераходзіла на раку Шчару, вялікі паўднёвы выгіб якой і з'яўляўся прыродным рубяжом Літвы на паўднёвым усходзе, поўдні і паўднёвым захадзе. Прыкладна па вярхоўі ракі Мышанкі і па ніжнім цячэнні ракі Валаўкі ішоў заходні рубеж Літвы, які ў больш старажытныя часы аддзяляў яе ад Яцвягаў. Для навукі мае прынцыповае значэнне высвятленне пытання, дзе была Літва Міндоўга. Пашута паказваў яе в Акштайці, на тэрыторыі, якая ўключала гарады Вільню, Трокі, Дзялтуву, Укмерге. Але на гэтай самай карце ён змяшчаў, праўда, з пытальнікам, горад Варуту, дзе, як адзначана ў летапісе пад 1252 годам, бараніўся Міндоўг ад сваіх супраціўнікаў на месцы сучаснага пасёлка гарадзішча Баранавіцкі раён, што вельмі далёка ад Акштайці. У сувязі з гэтым узнікае пытанне, чаму Міндоўг бараніўся ад ворагаў не ў Літве Міндоўга, а ў новагародскай зямлі? Чаму ён кінуў сваю Літву і прыйшоў шукаць абарону ў чужой зямлі? Пашута не ставіў гэтых пытанняў і, натуральна, не даў на іх адказу, як і не тлумачыў, чаму ён меркаваў, што Варута знаходзілася на месцы сучаснага гарадзішча. Але ўся справа ў тым, што Літва Міндоўга, як і ўся Літва, знаходзілася не в Акштайці, а ў верхнім Панямонні, дзе і Варута. Ужо летапіснае паведамленне, што Данііл возведзе на Кондрата Літву Міндовга Ізяслава Новогородскага, дае зразумець, што Літва Міндоўга і Новагародак знаходзіліся блізка адна ад другога. Відаць, гэта блізкасць была прычынай таго, што Гудавічус, які прысвяціў Літве Міндоўга спецыяльнае даследаванне і які лічыць, што яна знаходзілася на поўдні сучаснай Літвы, нават не ўказаў, дзе і ў якім кантэксце яна ўпамінаецца. Блізкасць Літвы Міндоўга ад Новагародка дае магчымасць вызначыць, хоць прыблізна, месца знаходжання Варуты. Хаця яе атаясамліванне сучасным гарадзішчам не можа з'яўляцца бясспрэчным, аднак яно можа быць блізкім да ісціны. Мы, са свайго боку, пра месцазнаходжанне і назву Варуты выказваем такое меркаванне. Між рэкамі Сэрвіччу і Валоўкай ёсць невялічкая рэчка Рута і некалькі населеных пунктаў з такой назвай. Магчыма, на месцы аднаго з іх і знаходзілася Варута. Першапачатковай рэдакцыі летапісу, створанай, як меркаваў Пашута, у Новагародку, магло быць напісана, што Міндоўг внідзе во град во Руту. Паўтарэнне прыназоўнікаў характэрна для новагародскага летапісу. На рэцы, на Немне, за Домонтом, за Нільшанскім, на Романа, на Брянского. Пазнейшы рэдактар, устаўляючы новагародскі летапіс у галіцка-валынскі, мог, не разабраўшыся во
руту прыняць за адно слово і, зрабіўшы іншыя рэдакцыйныя змены, напісаць «Внідзе Воград» іменем Ворута. Магчыма, што Варута знаходзілася на месцы сучасных карэлічаў, якія размешчаны на рацэ Руце, і дзе ёсць гарадзішча. Менавіта Літву Міндоўга разам з правабярэжнай Літвой і нальшчанамі ваяваў у 1258 годзе татарскі ваявода Бурундай. Але Батура мяркуе, што пад зямлёй літоўскай у летапісе трэба разумець Новагародскае княства, якое нібыта ўжо належала Літве. Аднак ён не ўлічыў таго, што ў гэты час Новагародак не атаясамліваўся з Літвой, пра што сведчыць згаданае вышэй летапіснае паведамленне аб заснаванні войшалкам манастыра паміж Літвой і Новагародкам. У 1262 годзе Міндоўг помсціў валынскаму князю Васільку за яго ўдзел у паходзе Бурундая нападам на валынскія гарады. Паказальна, што атрады Літвы ў гэты раз адступалі праз пінскую зямлю, што яшчэ раз сведчыць аб знаходжанні Літвы Міндоўга паміж пінскай і Новагародскай землямі. З гэтага вынікае, што Бурундай не мог ваяваць адзіную ў той час Літву, якая знаходзілася ў верхнім Панямонні і з якой ён перайшоў на льшчанскую зямлю. Хоць апошняе пакуль што даследчыкамі дакладна не лакалізавана, аднак бясспрэчна, што яна, мяжуючыся з Літвой, знаходзілася на паўночным захадзе сучаснай Беларусі. І калі Бурундай, рухаючыся з паўднёвага ўсходу, прайшоў праз Літву на льшчаны, то лівонцы і рыжане, якія рухаліся з паўночнага захаду праз нальшчаны, праніклі ў Літву. Гэта яскравае супадзенне ў паказаннях іпацеўскага летапісу і лівонскай рыфмаванай хронікі. Яшчэ адно відавочнае сведчанне, дзе была старажытная Літва. Суседствам Новагародка і Літвы Міндоўга тлумачыцца факт з'яўлення апошняга ў гэтым горадзе. Гэты вывад зроблены намі, як бачна, на падставе пісьмовых сведчанняў 10-13 стагоддзяў, якія не заўважаліся ранейшымі даследчыкамі, якія пацвярджаюцца тапанімікай. І толькі яны могуць пацвердзіць сапраўднае месцазнаходжанне пачатковай Літвы. Таму трэба адкінуць спробы некаторых ранейшых і сучасных даследчыкаў рабіць гэта на падставе пісьмовых звестак пазнейшага часу, 15-16 стагоддзяў. Бо тады ўжо назва Літвы пашырылася, у тым ліку і на ўсход сучаснай Літвы у сувязі з пераходам сталіцы ў Вільню. Так Краўцэвіч у сваёй кнізе «Стварэнне ВКЛ» называе прыведзеныя намі сведчанні ўскоснымі і таму непераканаўчымі. Гаворачы аб тапонімах Літва, прыведзеных намі пры лакалізацыі старажытнай Літвы, ён заўважыў, што яны не з'яўляюцца дастатковым аргументам у такім дэталёвым раяніраванні. Але ён чамусьці не заўважыў, што ўсе ўказаныя тапонімы супадаюць з прыведзенымі намі пісьмовымі звесткамі і што нідзе ў наяўнасці такіх тапонімаў няма. Краўцэвіч, напрыклад, гаворыць, што тапонімы Літва маглі ўзнікнуць на мяжы з пінскай зямлёй як перыферыйныя айконімы на мяжы гістарычных раёнаў ВКЛ Літва і Палессе. Але гэтыя тапонімы ўзніклі не толькі на мяжы з Палессем, а і на мяжы з Менскай і Полацкай землямі. І ўсе яны, як было бачна, знаходзяцца ў згодзе з пісьмовымі дадзенымі 11-13 стагоддзяў. Хаця наша лакалізацыя Літвы абапіраецца на шматлікія факты, тым не менш Краўцэвіч лічыць яе самым слабым месцам нашага даследавання. Аднак гэты папрок трэба аднесці да самога Краўцэвіча.
Ён лакалізуе Літву на тэрыторыі ад правых прытокаў Нёмана да Віліі. З усходу на захад яна размешчана ад Крэва, крыху на ўсход ад яго, і да Вільні, крыху на захад ад яе. Але гэта бачна толькі на карце, бо дэталёвага абгрунтавання гэтага ў кнізе няма. Праўда, зроблена спасылка на Любаўскага, але той абапіраўся на звесткі 15-17 стагоддзяў, якія не могуць быць прызнаны верагоднымі ў гэтым пытанні, бо ў той час назва Літвы значна пашырылася. Паўтараем, толькі на падставе звестак 11-13 стагоддзяў можна лакалізаваць пачатковую Літву. Зараз, калі больш дэталёва пачало разглядацца пытанне ўтварэння Вялікага княства Літоўскага, шэраг даследчыкаў, асабліва летувійскіх, пачалі з асаблівай настойлівасці даказваць, што пачатковая Літва і знаходзілася на тэрыторыі сучаснай Летувы. Пры адсутнасці на гэта пісьмовых доказаў упор робіцца на археалагічныя матэрыялы. Так у Вільні знойдзены рэшткі каталіцкага храма і сцвярджаецца, што ён быў пабудаваны Міндоўгам у сваёй сталіцы, калі ён прыняў каталіцкую веру. Або сцвярджаецца Баранаўскасам і Ізабелам, што дваром Міндоўга з'яўлялася Латва, а нікшчанскі раён Летува. Аднак археалагічныя дадзеныя могуць сведчыць толькі аб характары культуры, ступені яе развіцця, але яны не могуць устанавіць тагачасную назву той ці іншай тэрыторыі, бо на гэта могуць указваць толькі пісьмовыя звесткі. Было зроблена пярэчанне, што тэрыторыю, паказаную намі як Літву, з 9 стагоддзя займалі славяне, і што тут з 10 стагоддзя існаваў старажытна-рускі горад Ізяслаўль. Аднак славяне на гэтым месцы, як і на ўсёй тэрыторыі Беларусі, не былі аўтахтонамі, бо да іх, як зазначае Гурэвіч, тут жылі балцкія плямёны культуры штрыхаванай керамікі. На гэта ўказваюць і археалагічныя помнікі, такія як Гарадзішча, Баранавіцкі раён, Бяздонныя, Кабакі, Ніс, Слонімскі раён, Воложын, Воложынскі раён, Дзяржынск, Навасады, Старая Рудзіца, Маладзечанскі раён і іншыя. Трэба зазначыць, што першапачаткова у канцы 10 стагоддзя падпадала хрысціянізацыі толькі славянскае насельніцтва, а іншаплемяннае заставалася ў язычніцтве. Вось чаму астравы балцкага насельніцтва яшчэ доўгі час існавалі на Беларусі, як, напрыклад, у раёне Абольцаў, Талачынскі раён, Гайны, Лагойскі раён і іншых. Насельніцтва іх было ахрышчана ў каталіцкую веру па ўмове Крэўскай уніі 1385 года. Між іншым, гэтым і тлумачыцца, чаму в Абольцах і Гайне былі пабудаваныя першыя касцёлы на тэрыторыі Беларусі. Не выключана, што насельніцтва гэта, у тым ліку і старажытнай Літвы, акружанае славянамі, у значнай ступені асімілявалася і было не столькі балцкім, колькі язычніцкім. Нездарма ж пазнейшы хлебнікаўскі летапіс, у адрозненне ад аповесці мінулых часоў, Літву змяшчае сярод славянскіх плямёнаў. У святле прыведзеных намі фактаў цяжка пагадзіцца з думкай, што найбольш раннія ўпамінанні Літвы адносяцца да ўсходняй, цэнтральнай і занямонскай частак сучаснай Літвы. Гэта адхіляецца першым жа ўпамінаннем Літвы пад 1009 годам у кведленбургскіх аналах. Ужо тое, што ў гэтай лацінамоўнай крыніцы назва Літва выступае ў славянскай форме і што тут гаворыцца аб яе сумежжы з Руссю, сведчыць аб тым, што гаворка тут можа ісці аб Літве у верхнім Панямонні, бо толькі ў такім выпадку яна магла мешаваць з Руссю, ад якой тэрыторыя сучаснай Літвы была адгароджана яцвягамі. Між іншым, у Літуве ўжо зараз
пачалася шырокая падрыхтоўка да святкавання ў 2009 годзе тысячагоддзя з часоў упамінання Літвы ў пісьмовых крыніцах, прычым лічыцца, што яно адносіцца да тэрыторыі сучаснай Літвы. А гэта раўназначна таму, калі 4 ліпеня 1957 года беларусы адзначылі 800годдзе першае ўпамінанне ў пісьмовых крыніцах Белай Русі, паколькі в адной з іх пад 1157 годам гаворыцца: «По смерти Юрьеве Долгорукого ростовцы, суздальцы и владимирцы со всеми городы сдумавши пояша Андрея Боголюбского, старейшего Юрьева сына, и посадиша его на отчим столе во всей Белой Руси иуля 4-го дня». З гэтага асабліва відавочна, што як Андрэй Боголюбскі не можа лічыцца беларускім князем у сучасным значэнні гэтага слова, бо ў той час пад Белай Руссю разумелася іншая тэрыторыя, цэнтр сучаснай Расіі, так і Міндоўга і іншых так званых літоўскіх князёў нельга лічыць за такіх у сучасным значэнні гэтага слова, бо ў той час пад Літвой разумелася іншая тэрыторыя, верхняе Панямонне. Сапраўднае месцазнаходжанне старажытнай Літвы пацвярджаюць і наступныя паведамленні аб Літве, звязаныя са згаданымі вышэй паходамі на яе Ярослава Мудрага ў 1040 і 1044 годах. У Длугаша знаходзім дадатковыя звесткі аб гэтым, а менавіта тое, што кіеўскі князь разбіў на полях слонімскіх, прыгадаем, што тут ёсць таксама тапонім Літва, і завалодаў ею да Нёмана, это значыць захапіў яе левабярэжную частку. Прыведзеныя факты абвяргаюць і думку, што тапонімы Літва ва ўказаным намі рэгіёне з'явіліся ў выніку прасоўвання сюды пазней, калі менавіта не ўказваецца, літоўскіх паселішчаў. Аднак падзеі 1009, 1040 і 1044 гадоў паказваюць, што ўжо ў 11 стагоддзі гэта мясцовасць называлася Літвой. Некаторыя даследчыкі, каб даказаць знаходжанне старажытнай Літвы на поўдні сучаснай, з назвы рэчкі Летаўка, правы прыток Вілі ў раёне горада Кернау, выводзяць назвы Летува, Летава, Літва. Аднак гэта вельмі праблематычна, бо ў самых ранніх пісьмовых звестках, як і ў тапаніміцы, адлюстравалася назва Літва, а не Летува і не Летава. Ва ўсякім выпадку нельга бачыць толькі ўказаны спрэчны гідронім і не заўважаць цэлае гняздо адзначаных вышэй красамоўных тапонімаў Літва у верхнім Панямонні. Нельга прызнаць удалай спробу лакалізаваць на тэрыторыі сучаснай Літвы уладанне літоўскіх князёў 13 стагоддзя, згаданых у пісьмовых крыніцах. Справа ў тым, што тапонімы, падобныя на імёны названых князёў, ёсць не толькі на тэрыторыі Літвы, але і ў іншых мясцовасцях, у прыватнасці на Беларусі, як, напрыклад, Таўтвілы, Пружанскі раён, Юткі, Мядзельскі раён, Даўяты, Браслаўскі раён, Руклі, Аршанскі раён, ды і іншыя. Спасылка Батуры на граманту Міндоўга ад 1253 года нічого не дае для высвятлення месцазнаходжання старажытнай Літвы ва Ўкштайціі, паколькі ў гэтым дакуменце пералічаны землі, якія нібыта належалі Літве, але што разумелася пад ёй, тут не відаць. Тое і ў адносінах дагавора Гедзіміна ад 2 кастрычніка 1323 года. Ужо тое, што гэты князь, называючы сябе каралём Літвы, палічыў патрэбным у ліку іншых земляў, ад імя якіх ён заключыў дагавор, назваць Аўкштайцію і Жамойцію, гаворыць аб іх
такім агульнавядомым найменні ў той час, і што тытул караля Літвы такім чынам паходзіў не адсюль. Гэта ж пацвярджае і Дусбург, у якога Аўкштайція паказана у сувязі з падзеямі 1291-1300 гадоў як уладанне караля Літвы, з чаго відаць, што Літва і Аўкштайція розныя ў той час геаграфічныя паняцці. Як доўга яшчэ трымалася назва Аўкштайція, ужо ў час існавання Вялікага княства Літоўскага сведчыць упамінанне яе Вітаўтам у пісьме ад 11 сакавіка 1420 года. Тое, што ў 1268 годзе нальшчаны названы правінцыяй Літвы, не гаворыць аб пашырэнні назвы апошняй на гэту зямлю, а толькі аб прыналежнасці яе да Літвы, што і адпавядала сапраўднасці, паколькі Войшалк заваяваў яе разам з Дзяволтай у 1264 годзе. Калі Вартберг паказаў Керна ў Літве, то гэта зразумела, бо ён пісаў сваю хроніку пасля 1378 года, калі назва Літва ўжо замацоўвалася ў іншым месцы. Выказана яшчэ думка, што з тэрыторыі, якая нібыта з'яўлялася цэнтрам утварэння феадальнай літоўскай дзяржавы, это значыць усходу і цэнтра сучаснай Літвы, у пачатку 14 стагоддзя знікла назва Літва і заменена там назвай Аўкштайція. У такім разе незразумела, чаму гэта назва адтуль знікла, і калі і чаму яна там зноў з'явілася і замацавалася. Аднак все адбывалася інакш. Спачатку ўсходняя частка сучаснай Літвы называлася Аўкштайціяй, пра што могуць сведчыць і такія тапонімы, як Аўкштайцы, Аўкштыня, Гаўкштаны, Аўкштадворы, Аўкштэлі і ім падобныя у былых быстрыцкай, міляцкай, міцкунскай, няменчынскай, рашанскай, шырвінскай і яніскай валасцях Віленскага павета, у Жозельскай, Алькенійскай і Сумілійскай валасцях Троцкага павета, у Александраўскай воласці Ліцкага павета і у Лынгмянскай воласці Свянцянскага павета. І толькі пазней, у сувязі з перанясеннем сталіцы ў Вільню ў пачатку 14 стагоддзя, назва Літва з верхняга панямоння паступова пачала пераходзіць на ўсход сучаснай Літвы і замацоўвацца там. Але адначасова яна прадаўжала захоўвацца і на ранейшым месцы, яшчэ цэлыя стагоддзі. Магілёўскай хроніцы пад 1695 годам гаворыцца, што літоўскае пагранічча праходзіла недалёка ад Менска і Слуцка. Наколькі гэта назва ў верхнім панямонні мела ўсеагульнае прызнанне і нават афіцыйнае, можа служыць той факт, што дзекабрыст Бястужаў, жывучы ў 1821 годзе на тэрыторыі сучаснага Воложенскага раёна, даў у Петербург такі свой адрес: Литва, деревня Выгоничи в 40 верстах от Минска. Дзе знаходзілася ўласна Літва ў старажытнасці, добра ведаў і рускі гісторык Надеждин. Уласна, ў Літве ёй літоўскай мовай гавораць ужо вельмі нямногія, і менавіта адно паселішча ў павеце Вілейскім, некалькі сёл у паветах Новагрудскім і Слонімскім. Слушна адзначалася, што ў часы Міцкевіча Літвою называлі не толькі сучасную Літву, але і пэўную частку славянскай тэрыторыі. Аднак апошняя насіла такую назву не таму, што яна калісьці ўваходзіла ў склад Вялікага княства Літоўскае, а таму, што менавіта тут і была у далёкія часы ўласна Літва. Са знаходжаннем летапіснай Літвы ў беларускім панямонні звязана і тое, што насельніцтва яго
асіміляваўшыся ў беларусаў, называла сябе па-ранейшаму літвінамі. Пісьмовыя крыніцы адзначаюць гэта ўжо з канца 13-го, пачатку 14-го стагоддзяў. Так Дусбург, напрыклад, у сваёй хроніцы 2 разы пад 1296 і 1305 гадамі піша пра змаганне нямецкіх рыцараў з літоўскімі і абодва разы заўважае, што апошнія былі рускімі. Это значыць, толькі па назве былі літвінамі, а па сутнасці з'яўляліся славянамі. У хроніцы літоўскай жмойцкай пад 1405 годам гаворыцца пра Андрэя Літвіна, які раіў Вітаўту не ісці на згоду з непрыяцелем, крыкнуўшы пры гэтым: «Не мірі, Вітаўце, не мірі!» З прычыны гэтага Вітаўт празваў яго Нямірам, ад якога і род такі пайшоў. Як бачым, ні гэты Літвін, ні вялікі літоўскі князь не гаварылі па-літоўску. У інтэрмедыі драмы Георгія Каніскага «Воскресение мёртвых» 1746 год пад імем Літвіна выведзены беларускі селянін. Міцкевіч, які нарадзіўся пад Навагрудкам, сваю айчыну называў Літвой. Нават беларускі пісьменнік 19 стагоддзя Дунін Мартынкевіч, якога таксама нельга западозрыць у адсутнасці беларускай нацыянальнай свядомасці, лічыў, што ён вырас сярод літвінаў. Гэтак жа ўраджэнец Гродзеншчыны Каліноўскі, рэвалюцыйная дзейнасць якога прыпадае на 60-е гады 19 стагоддзя і які заўсёды звяртаўся да свайго народа на беларускай мове, як правіла, называў родны край Літвой. Называе сябе літвінам і адзін з герояў трылогіі Якуба Коласа на Ростанях. У ёй паказваюцца падзеі пачатку 20 стагоддзя Баранкевіч, хаця ён і беларус. Мы не будзем больш прыводзіць аналагічныя прыклады, бо Юхо пераканаўча паказаў, што назва Літва на працягу многіх стагоддзяў адносілася да Беларусі і была па сутнасці яе гістарычным найменнем. Толькі на пачатку 20 стагоддзя, калі завяршыўся працэс утварэння беларускай нацыі, назва Беларусь замацавалася і за беларускім панямоннем, выцесніўшы адтуль назву Літва, якая з таго часу стала адносіцца толькі да сучаснай Літвы. Цяпер коротка спынімся на некаторых іншых гістарычных абласцях і князькіх родах, якія ў крыніцах упамінаюцца побач з Літвой. У дагаворы 1219 года названы князі Булевічы і Рушкавічы. Адносна іх месцазнаходжання былі выказаны меркаванні. Так Беляеў паказваў без размежавання першых і другіх на тэрыторыі ад Віліі да Нёмана і Свіслачы і на ўсход да Бярэзіны Дняпроўскай. На жаль, ён не ўказаў ні крыніцы, ні меркаванняў, якія яму далі падставу для гэтай высновы. В апошні час Гудавічус на падставе тапанімікі, якая супадае з імёнамі булевіцкіх і рушкавіцкіх князёў, лічыць, што булевічы валодалі шаўляйскай зямлёй, а рушкавічы зямлёй у Піте. Аднак такія тапонімы ёсць і на Беларусі, Булеўскае балота і іншыя. Намі было выказана меркаванне, што булевічы знаходзіліся на тэрыторыі Стаўбцоўскага раёна, таму там меліся тапонімы Балевічы. Гэта, як бачым, супадае са сцверджаннямі Беляева. Булевічы толькі аднойчы упамінаюцца ў летапісах, і таму магчыма, што летапісец не зусім дакладна перадаў іх прозвішча. На гэту думку наводзіць тое, што у Нягневічах, Навагрудскі раён, ёсць рэчка з крыху незвычайнай назвай Буловіч. Это не так далёка ад Стаўбцоўскага раёна і таму можа быць пэўным арыенцірам для лакалізацыі булевічаў.
Таму стане зразумелым, чаму Міндоўг так жорстка абышоўся з булевіцкімі князямі, усіх іх знішчыўшы. Падначаленне булевічаў, якія знаходзіліся на яго шляху ад Новагародка ў Літву, адчыніла яму шлях да заваявання апошняй. Адзначым яшчэ, што ў Памераніі ёсць населеныя пункты Буліц, Булен, а гэта можа ўказваць на заходнеславянскае паходжанне булевічаў, тым больш, што імёны іх князёў, як, напрыклад, Вішымут, адносяцца да славянскіх. Магчыма, што булевічы з усім сваім родам і князямі уцяклі з заходнеславянскіх земляў, ратуючыся ад анямечвання і хрысціянізацыі на тэрыторыі, дзе было яшчэ нямала язычніцкага насельніцтва. Што да Рушкавічаў, то гэта прозвішча празрыста славянскае. На карце Памераніі мы знаходзім Рушкевіч і Рушкевіц, што таксама можа ўказваць на месца, адкуль яны прыйшлі. Імёны іх князёў Кінцібут, Ванібут, Бутавіт, Віжэнік, Вішлі, Кінцэній, Плікасова, Хвал, Сірвіт носяць славянскі характар. Па-ранейшаму ў нас адсутнічаюць даныя, якія б далі магчымасць больш-менш дакладна вызначыць месца іх княжання. Толькі па тапанімічных даных, як гэта робіць Гудавічус, вызначыць гэта нельга. Паколькі ў 13 стагоддзі Рушкавічы рабілі напады на Валынь, то мы схільны лічыць, што іх уладанні былі па суседству з пінскай зямлёй. Відаць, язычніцтва булевічаў і Рушкавічаў найперш і звязвала іх з балцка-літоўскімі князямі. Свой час Вальтэр зрабіў спробу вызначыць месцазнаходжанне нальшчанскай зямлі, якую ён паказваў па паўночным захадзе сучаснай Літвы. Адным з крытэрыяў для такой высновы была наяўнасць там тапонімаў тыпу налішкі. Аднак, адшукаўшы такі ў Жамойціі, даследчык зазначыў, што ён нічога агульнага з нальшчанамі не мае. А гэта азначала, што і іншыя падобныя тапонімы нельга было ўпэўнена адносіць да нальшчанаў. Прычынай няўдачы Вальтэра было і тое, што ён, атаясамліваючы старажытную Літву з сучаснай, не звярнуў увагу на сведчанні, якія супярэчылі гэтаму. Так, адзначыўшы, што ў нямецкіх крыніцах Нальсен і Наліске знаходзяцца ў сувязі з пагранічнай вобласцю, як бы спрэчнай, не жмуцкай, не літоўскай, не заўважыў, што тут вельмі выразна паказана становішча нальшчанаў, як тэрыторыі, што раздзяляла Літву і Жамойцію. Прыведзенае Вальтэрам паведамленне рыфмаванай хронікі, што шлях лівонцаў у Літву на Міндоўга пралягаў праз нальшчаны і што яны знаходзіліся на дарозе ад Двінска да Літвы, таксама пацвярджала месцазнаходжанне і старажытнай Літвы, і нальшчанаў. Але гэтыя сведчанні засталіся без уважлівага аналізу. Кіркор атаясамліваў нальшчаны з гальшанамі. Паводле пашуты, нальшчанская зямля займала ўвесь крайні паўночны захад сучаснай Беларусі і крайні паўднёвы ўсход сучаснай Літвы, ад Нёмана ніжэй Гродна і да заходняй Двіны ў раёне Даўгаўпілса і ад Крэва да Вільні. Гэта ў некаторых адносінах слушна, аднак яму не дадзена тлумачэння. Нальшчаны непасрэдна межавалі са старажытнай Літвой, як мы бачылі вышэй, і гэта дае падставу іх лакалізаваць на паўночным захадзе Беларусі. У некаторых месцах рыфмаванай хронікі нальшчаны маюць назву Альсен. Яна, магчыма, нямецкага, гоцкага паходжання, бо магла ўтварыцца ад слоў «вугор» і азёры, што значыць азёры, населеныя вуграмі. Калі так,
то гэта вобласць, відаць, займала тэрыторыю паўночна-заходняй часткі беларускага паазер'я, багатага вуграмі. Бясспрэчна, што карэннымі насельнікамі нальшчанаў былі балты. Але, як вядома, гэта раён найбольш ранняга пранікнення славян-крывічоў, на што ўказвае назва Крэва і падобныя ёй. І таму нальшчаны трэба адносіць да найбольш аславяненых к гэтаму часу абласцей. Бадай, неправамерна залічаць нальшчанскую зямлю да балтска-літоўскіх, асабліва калі ўлічыць, што яе князі адсутнічалі ў валынска-літоўскім дагаворы 1219 года. Нездарма і нальшчанскі князь Даўмонт з усім сваім родам уцёк у Пскоў і там быў абраны князем. Пасля 13 стагоддзя назва нальшчаны знікла, прынамсі у пісьмовых дакументах. На іх тэрыторыі пазней утварылася Крэўскае княства. Летапісная назва Дзяволтва, мабыць, сцягнутая форма назвы Дзевалотва, што можа гаварыць аб насельніках гэтай вобласці як адгалінаванні балцкага племя Лотвы, што ў старажытны час насяляла цэнтральную і паўночна-заходнюю частку Беларусі, тым больш, што ў хлебнікаўскім летапісе Дзяволтва і названа Лотвай. Хроніка быхаўца, створаная ў 16 стагоддзі, указвае на існаванне дзявалтоўскага княства, якое знаходзілася ў раёне Вількаміра. Няпэўнасць крыніц спарадзіла неразбярыху ў навуковай літаратуры. Так, на карте, прикладенной до книги Пашуты «Героическая борьба русского народа за независимость», Дзяволтва показана в межреччы Невежи и Швентойи. А на карте земли и населенные пункты Древней Литвы у книзе Пашуты «Образование литовского государства» на месцы Дзяволтвы показана область Упіте, а асноўная частка тэрыторыі Дзяволтвы аднесена на ўсход ад ракі Швентойі, туды, дзе звычайна паказваецца Аўкштайція. Праблема месцазнаходжання Аўкштайції таксама заблытаная. Нават нельга ўпэўнена сказаць, ці на тэрыторыі яе была Вільня, бо некаторыя даследчыкі лічаць, што гэта гістарычная вобласць знаходзілася на захад ад Вільні. Тапаніміка сведчыць, што на тэрыторыі сучаснай Літвы Аўкштайты займалі прасторы ў міжрэччы Меркіс і Стравы і міжрэччы Жаймяны і Швентой. Але наўрад ці жылі Аўкштайты за правым берагам Швентоі аж да ракі Невежыс, як гэта паказвае Пашута. В адной з нямецкіх хронік гаворыцца, што ў 1332 годзе лівонцы зрабілі набег на жмуть і дайшлі да Швентойі. У наступным годзе яны зноў хадзілі на жмуть і дайшлі да Вількенберга. З гэтага відаць, што заходні рубеж Аўкштайції не ішоў далей Швентойі. Гаворачы аб месцазнаходжанні Жамойці, тэрыторыя якой цягнулася да Балтыйскага мора, мы хочам звярнуць увагу на наяўнасць значнай колькасці тапонімаў тыпу Жамойцішкі, Жамайтэлі і ім падобных у былых Бутрымонскай і Язненскай валасцях Троцкага, у Падбярэзскай, Рукойненскай, Яніскай валасцях Віленскага, у Александраўскай, Беняконскай, Ганчарскай і Эйшыскай валасцях Ліцкага, у Дубатоўскай воласці Свянцянскага, у Забрэзскай і Суботнікаўскай валасцях Ашмянскага паветаў і іншых. Гэтыя тапонімы досыць сканцэнтраваны і лакалізаваны і шчыльную ахопліваюць усходнія і паўднёва-ўсходнія межы сучаснай Літвы. Ахманьскі заўважыў неадпаведнасць назвы Жамойція, нізкая зямля, таму геаграфічнаму становішчу, якое займае гэта вобласць, размешчаная на высокім месцы.
Ён выказвае меркаванне, што гэта назва паўстала тады, калі жамойты сядзелі на нізінным месцы над ракой Невежай. Але адсюль іх нібыта выцеснілі аўкштайты, якія прыйшлі з ашмянскіх высотаў, адсюль і аўкштайція, высокая зямля. У выніку гэтага жамойты засялілі сваю сучасную мясцовасць, выцесніўшы адтуль куронаў. Наяўнасць в адных і тых жа мясцінах жамойцкіх і аўкштайцкіх тапонімаў можа ў некаторай меры пацвярджаць гэту думку. Адначасова адсюль можна зрабіць выснову аб магчымасці таго, што ў нашых летапісах аўкштайція выступае пад старой назвай. І гэта найбольш верагодна, бо яшчэ ў канцы 19 і пачатку 20 стагоддзяў жыхары ўсходняй Літвы нярэдка называліся жамойтамі, а літоўская мова жамойцкай. З разгляджана бачна, што балцка-літоўскія землі некампактна цягнуліся з паўночнага захаду на паўднёвы ўсход ад Балтыйскага мора да вярхоўя Шчары. Даследаваннях сцвярджаецца аб наяўнасці ў літоўскіх землях ужо ў пачатку 13 стагоддзя адносна адзінай дзяржавы, сведчаннем чаго нібыта з'яўляецца дагавор 1219 года. Аднак з гэтым цяжка згадзіцца. У ім упамінаецца звыш 20 старэйшых князёў, што яскрава сведчыць аб выключнай раз'яднанасці гэтых земляў. Выраз старэйшыя князі адносяцца ў гэтым дагаворы не толькі да князёў Літвы, як гэта звычайна сцвярджаецца даследчыкамі, але і да князёў усіх пералічаных тут земляў. Тое, што князі Літвы названы першымі, яшчэ раз паказвае яе месцазнаходжанне ў верхнім Панямонні. Яна была найбліжэй да Валыні і таму названа першай. Апроч таго, не звярталася ўвага на адсутнасць у гэтым дагаворы нальшчанскіх князёў. А гэта таксама не дае права гаварыць аб наяўнасці нават адносна адзінай дзяржавы у балцка-літоўскіх землях. Але самае галоўнае, гэта так званае адзінства было вынікам не ўнутранага развіцця, а знешняга фактару. Балцка-літоўскія князі былі пакліканы валынскімі князямі для барацьбы з палякамі і тым самым паказалі сябе ў якасці наёмнікаў. На заканчэнне гаворкі аб літоўска-балцкіх землях зноў вернемся да старажытнай Літвы. Найбольш важна тут будзе падкрэсліць, што яна урэзвалася клінам паміж полацкай, туравапінскай і навагародскай землямі і побач з імі з'яўлялася адной з гістарычных абласцей Беларусі. Зразумела, што пры аб'яднанні гэтых земляў яна не магла не ўвайсці ў склад тэрыторыі Беларусі, як адна з яе састаўных частак. Не бачачы такога геапалітычнага становішча старажытнай Літвы, нельга зразумець, чаму яна ў сярэдзіне 13 стагоддзя апынулася ў фокусе палітычнага саперніцтва суседніх з ёю земляў, якія імкнуліся заваяваць яе, што было першым звяном у пашырэнні іх улады на іншыя землі. У гэтым саперніцтве атрымаў перамогу Новагародак, які стаў цэнтрам утварэння новай дзяржавы, Вялікага княства Літоўскага. Толькі зараз у сувязі з аб'яднаннем беларускіх земляў, як убачым далей, пачалося аб'яднанне ў гэтай дзяржаве і балцка-літоўскіх земляў. Вось чаму няма ніякіх падстаў гаварыць аб існаванні да гэтага часу літоўскай дзяржавы.